У суботу на Літчыне ўсе дарогі вялі, як вы думаеце, куды? У лес. З самай раніцы групы людзей накіраваліся ў лясныя масівы каля горада і некаторых населеных пунктаў раёна. Гэта былі жадаючыя паўдзельнічаць у акцыі «Чысты лес». І такіх валанцёраў атрымалася амаль 750. Добраахвотнікаў рознага ўзросту і розных прафесій аб'яднала жаданне па магчымасці дапамагчы работнікам лідскага лясгаса навесці парадак у лясах і каля памятных мест, якія знаходзяцца на іх тэрыторыі. Или литчане стали намного более сознательны, или на погодные условия тоже самое немаловажную роль сказали. В этом году акция как никогда многочисленная. На сегодня у нас 736 добровольных помощников. Это в основном учащиеся наших городских и сельских школ нашего района, а также училищ представители, ну и представители трудовых коллективов. И что характерно в этом году, откликнулись живо наши общественные объединения. В первую очередь БРСМ, Белая Русь, Белорусский союз женщин, союз ветеранов наших, а также профсоюзы. Представители трудовых коллективов. Изюминка нашей в этом году акции, это отметили на областном уровне, это впервые приняли коллективы детских садов. Это, во-первых, Миноитовский детский сад, там воспитатели вместе с воспитанниками, скажем, активно вышли и навели порядок возле населенного пункта Миноиты. А также сегодня работает детский сад номер 17 города Лиды. Удзельнікаў акцыі «Чысты лес» у суботу можна было ўбачыць у лясах за аб'язной дарогай у раёне вуліц Рыбіноўскага і Тухачэўскага, за вуліцай Качана, каля мікрараёнаў Індустрыяльны і Маладзёжны. У апошнім працавалі першакурснікі Лідскага ліцэя меліярацыйнага будаўніцтва. Навучэнцы гэтай установы штогод наводзяць парадак у лясным масіве. Вось і ў суботу з самай раніцы ўзяліся за працу. Як толькі ўвайшлі ў лес, адразу зразумелі, што іх дапамога патрэбна. Мы работаем уже минут 10 и уже набрали полмешка. Мы видим много мусора, пытаемся помочь лесу и убрать его. Разам з навучэнцамі ліцэя працаваў старшыня Лідскай раённай арганізацыі Беларускага прафсаюза работнікаў аграпрамысловага комплексу Александр Марсаў. Ён актыўны ўдзельнік усіх ініцыятыў. Сваім прыкладам паказвае, як можна ўнесці ўклад у навядзенне парадку. І члены прафсаюзнай арганізацыі, якую ён узначальвае, ідуць за сваім лідарам. В этом году, который тоже так под эгидой Года единства проходит, главный посыл был тоже подключение молодежи. Ну а в нашем профсоюзе состоит одно учебное заведение, это лицей мелиоративного строительства. Все учащиеся являются членами Белорусского профсоюза работников агропромышленного комплекса. Поэтому сегодня мы вместе с ними здесь вот в лесном массиве возле поселка Молодежный подключаемся к этой акции и вносим свой вклад для того, чтобы лес стал чище, чтобы в него было приятно зайти, отдохнуть и получить удовольствие от прогулки по лесу. Бытавога смецця ў лясах каля горада шмат, дзесьці былі цэлыя сховішчы. Адпачывальнікі пакінулі упакоўкі ад прадуктаў і пластыкавыя і шкляныя бутэлькі і розныя банкі. На каго яны разлічвалі ў плане ўборкі, сказаць складана, але ж дакладна не на сябе. С каждым годом технический прогресс растет и совершенствуется мусор. Но люди не становятся чище, поэтому они, когда приходят в лес, им приятно посидеть, побыть в лесу, получить удовольствие. Но когда они уходят, они забывают, что за собой можно, это не стоит большого труда, собрать, сложить в пакетик все и вынести мусор из леса. Адпачывальнікам было цяжка вынесці з лесу пакет смецця пасля сябе. А вось удзельнікам акцыі было нескладана збіраць яго дзясяткамі кілаграмаў. А ўсё таму, што першыя разглядаюць лес як месца для адпачынку, а другія неабыякава ставяцца да экалогіі і разумеюць, што лясы – гэта лёгкія нашай планеты. Сохраняя чистыми леса, мы сохраняем свое здоровье. Первичная профсоюзная организация Лидского государственного музыкального колледжа также принимает участие в акции «Чистый лес». Очищая и оберегая нашу природу, мы становимся все сплоченнее и дружнее. А, как всем известно, общий труд, он нас объединяет. Обидно, конечно, что так люди относятся к природе, но надеюсь, что дальше будет лучше и мусора будет намного меньше. Сёлета да акцыі «Чысты лес» далучыліся і первічныя прафсаюзныя арганізацыі прадпрыемстваў і устаноў Літчыны. Не засталася ў баку і первічка прадстаўніцтва Белдзяржстраху па Лідскім раёне. Вядома ж, у сваёй прафесійнай дзейнасці яе членам даводзіцца працаваць зусім іншым інструментам. Але ж і ўзяўшы ў рукі мяшкі для смецця, яны спраўляліся з пастаўленай задачай. Мы в последнее время принимаем участие в акциях, принимали участие в акции «Неделя леса», теперь посадили свой участок леса, теперь принимаем участие в акции «Чистый лес». Надо навести порядок для наших людей,
живущих в нашем замечательном городе, в нашем замечательном районе. Ну, делается все для людей, и, в принципе, это еще способ сплочения коллектива. На весці парадак у лясах некаторыя ўдзельнікі акцыі прыходзілі сем'ямі. Побач з бацькамі працавалі дзеці. 8гадовы Мікалай Пратка прыйшоў з мамай і татам. Ён упершыню ўдзельнічаў у акцыі «Чысты лес», але сэнс яе зразумеў хутка. І няхай для хлопчыка збор смецця больш нагадваў гульню, ён унёс свой уклад у чысціню лесу. Мне очень нравится работать, убирать лес от мусора. Я хочу, чтобы здесь было чисто. Мама Мікалая, Любоў Пратка, лічыць, што да добраахвотнай справы трэба прывучаць з маленства. І на прыкладзе сваёй сям'і гэта даносіць іншым. Да таго ж яна ўпэўнена, што грамадскія аб'яднанні павінны быць прыкладам для астатніх. І як член раённай арганізацыі «Белая Русь» заклікае сваіх калег далучацца да любых ініцыятыў, у тым ліку і да акцыі «Чысты лес». Члены первичных организаций, учреждения образования Лидского района и первичных организаций, других организаций и предприятий нашего города включились активно в республиканскую акцию «Чистый лес». В частности, я сегодня здесь присутствую полным составом своей семьи. И, конечно же, в первую очередь, это показательный пример для подрастающего поколения, потому что ребята должны осознавать, что то, что мы посеем сейчас, то мы пожнем. Если мы посеем добро, порядок, чистоту, то мы пожнем в подрастающем поколении те же самые качества. Вот поэтому Белая Русь лічыны здесь. Сваім прыкладам паказваюць моладзі, што значыць не заставацца ў баку ад грамадскіх спраў члены раённай ветэранскай арганізацыі. У суботу яны наводзілі парадак каля помніка забітым камсамольцам-падпольшчыкам у лясным масіве за аб'язной дарогай. Гэты аб'ект быў рэканструяваны ў 2019 годзе, але ж падтрымліваць каля яго чысціню ўсё роўна трэба пастаянна. Для тых, хто працаваў тут у рамках акцыі «Чысты лес», гэта даніна памяці ўсім, чыё жыццё забрала вайна. Хотелось бы, чтобы память о тех днях, о тех людях, которые погибли за нашу свободу, за наше единство, оставалась во всех, и у молодого поколения, и у нас, у старшего поколения. Наверное, нет на земле, на нашей белорусской земле, такого человека, который бы на сегодняшний день не чувствовал ответственности за единство нашего народа, за сплоченность, за то, чтобы мы все вместе были, и наше единство помогало молодежи в ее интересных, хороших и добрых делах. Сегодня лучше творить добрые дела, нежели те дела, которые добрыми никак нельзя назвать. Хотя бывают и такие. Но я надеюсь, что наше молодое поколение будет верно тем великим заветам, которые оставили для них и деды, и ихние отцы. Кіпела праца ў суботу і ў парку Гарні вакол яго. Тут можна было ўбачыць і працоўныя калектывы і школьнікаў. Апалага лісця ў парку столькі, што на яго уборку пойдзе не адзін дзень, а можа і тыдзень. Таму дапамога ўдзельнікаў акцыі «Чысты лес» была вельмі дарэчы работнікам Лидского лясгаса. Каждый год вообще учащиеся нашей школы активно принимают участие в акции «Чистый лес». Мы на выходных собираемся дружной компанией, выходим в парк Гарни, убираем листья, мусор, чистим памятник. Все это дело проходит у нас весело и задорно. Здесь мы отвлекаемся от учебы и тем самым помогаем делать чистый лес. Акцыя «Чысты лес» дазволіла навесці парадак на сотнях гектараў лясоў каля Ліды і населеных пунктаў Лідскага района. Яе ўдзельнікамі было сабрана больш за 15 кубаметраў смецця. Але і гэта акцыя, і яшчэ многія такія не змогуць зрабіць нашы лясы чыстымі поўнасцю, пакуль кожны не будзе збіраць сваё смецце сам. Учытайцеся ў гэтыя словы і задумайцеся. Наўрад ці вы хочаце, каб яны былі напісаны пра вас.